Мы можем крытыкаваць, мы можем пагаджацца, калі нас крытыкуюць, але вось калі чымсьці паганарыцца альбо кагосьці там пахваліць са сваіх за штосьці, вось гэтага мы не ўмеем. Самае важнае пытанне сацыяльнае і палітычнае, як правільна з грамадствам перажыць гэты посттраўматычны сіндром, каб гэта стала нашай каштоўнасцю, а не ланцугамі на наших ногах, якія не даюць двигацца наперад. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а сёння мы будзем намацваць і фармуляваць гэтую ідэю з маёй чароўнай госцяй. А гэта, фактычна калега, каляжанка, журналістка, актывістка, валанцёрка. Пэўны час праграма выйдзе ўжо пасля таго, як яна складзе з сябе гэтыя паўнамоцтвы, але была старшынёй выбарчай камісіі па выбарах у каардынацыйную раду 3-го склікання. На маё пытанне пра навуковыя званні, там прафесарскія, там ці яшчэ што-небудзь сказала, самае галоўнае званне маці 4 дачок. Такім чынам, Алена Прыходзька, прывітанне, Алена. Прывітанне, Зміцер, прывітанне слухачам і гледачам. Алена, я пачну, можа быть, трошку зазірнуўшы назад. Що ж таки мы пра нацыянальную ідэю, нацыю, свядомасць і ідэнтычнасць разважаем. І я чытаў, коротко, шчыра прызнаюся, шмат часу не было, каб падрабязна азнаёміцца з вашай біяграфіяй і вашымі інтэрв'ю, але тым не менш. Вы сказалі, што унутраны грамадзянін у вас прачнуўся у 20-м годзе. До 20-го года як грамадзянін, як вот чалавек, які лічыць, што ён таксама адказны за тое, што адбываецца ў краіне, у вас такога не было. А нацыянальна свядомы складнік у вас жыў, прачнуўся калі-небудзь, вот ці як вы сябе ацэньваеце? Вот было такое, вот что прыходзіць з працы, Алена, дзе вы тады працавалі? На ранку? На ранку, так. З працы, з ранка, вот, і хай гэта вечар нават ужо пасля ранка, такая села там, наліла сабе у келішак гарбаты і такая, а давай-ка я зараз поразважаю про нацыянальную нашу ідэю беларускую. Было такое ці не? Ввогуле, як вы вот беларускасць сваю калі і якім чынам адчулі ў сабе? Слухайте, вось гэты момант свядомасці, абуджэння, ён у мяне быў і пачаўся у 2014 году, калі пачалася вайна ва ўкраіне. Да гэтага часу у мяне не было такога, вось унутранага нейкага, патрэбы можа быць, так? Просто вось ты жывеш і жывеш, ты ж ведаеш, што ты беларуска, што ты нарадзілася з Беларусі. Больш за тое скажу, большую частку большую частку свайго жыцця я марыла пакінуць краіну. І марыла жыць дзе-небудзь на захадзе. І такі досвед у мяне таксама быў. І мяне не задавальняла там, як было там у маёй краіне. Мне хацелася больш камфортнага, утульнага, сучаснага. Таму вось менавіта гэтая такая свядомасць, што гэта моя радзіма, я за яе адказная, там пэўны нейкі ўнёсак рабіць. Не, гэта больш была такая, простае жаданне чалавека уладкаваць сваё жыццё у побытавым, там, прыватным, ува ўсіх становішчах і, канешне, не дома. Не ў тым мястэчку, дзе я нарадзілася, з горада Светлагорска, так, хацелася кудысьці з'ехаць. Потым я там, калі навучалася, жыла ў Мінску, уже потым Мінскі уже нейкай такі, што, хочацца уже нейкіх такіх прастораў, да, абсягаў больш прыгожых. Вось гэта тое, што як было такая моя ўнутраная эвалюцыя.
Але так сталася, што я павярнулася ў Беларусь, пачала ў ёй жыць, працаваць, і гэта таксама не было нейкім такім свядомым выбарам грамадзяніна. Ну, это былі абставіны жыццёвыя. Ну, так сталася. А вось у 2014 годзе, калі пачалася вайна ва ўкраіне, прачнуўся менавіта вось гэты такі інтарэс, я не ведаю, што патрэба, я думаю, што правільнее гэта назваць патрэбай. Я пачала усведамляць, наколькі важна адстройвацца ў нацыянальным плане. Бо вось гэтай такой адметнай рысы, менавіта нацыянальнай, выражанай, у мяне ніколі не было. Я яе ніколі у сябе не даставала. Я, напрыклад, вырасла ў рускамоўнай сям'і, і моя мама ўсё жыццё казала: фу, беларускі язык, што это какая-то ерунда. Так, таму што моя мама паходжаннем з Расіі. Вось. І для мяне гэта, і калі ты жывеш там у двары у горадзе Светлагорскі, то тыя, хто размаўляюць на беларускай мове альбо з акцэнтам беларускім, гэта хто былі? Кресты. Ну, так называлі. Кресты так размаўлялі. Калхазаны. Калхазаны, кресты, так. Ну, то бок гэта заўжды была такая прыкмета тваёй нейкай такой неякаснасці. Так, это тыя наратывы, з якімі ты альбо нараджаешься, альбо там у працэсе жыцця яны упітваеш, і яны ўжо такі на ўзроўні падсвядомасці просто ў цябе ёсць. Ты нават не разважаеш над тым, чаму я такія ўчынкі, чаму я там не размаўляю беларускай мовай, напрыклад, так. Просто таму што навошта, калі ёсць там расійская прыгожая, так, і вельмі добрая, якое я ведаю. Але калі я навучалася ва ўніверсітэце, у нас некаторыя прадметы выкладаліся выключна на беларускай мове, і выкладчыкі былі менавіта натуральнымі носьбітамі мовы. То бок яны заўжды ў жыцці размаўлялі менавіта беларускай. Мяне гэта прываблівала, бо гэта выглядала натуральна, гучала прыгожа. Вось гэта быў момант. І універсітэт мне даў такую любоў да мовы. Таму што і прадметы былі цікавыя, і людзі былі цікавыя. Але мова, напрыклад, і вось гэтая такая нацыянальная ідэнтычнасць не замацавалася на ўзроўні маёй персоны. Просто была ў такім пасіве. То я яе ніколі не выкарыстоўвала. А вось пасля 2014 года ва мне прачнуліся вельмі такія важныя рэчы, калі я пачала разважаць, вось як вы кажаце. Сядзець і разважаць менавіта, чаму так, чаму гэта важна, што бароняць украінцы, чаму яны так не падабаюцца расейцам менавіта вось за сваю вось гэтую нацыянальную адметнасць і ідэнтычнасць. У чым увогуле прычына гэтага канфлікта, так, карані. І вось з того моманта так, ва мне пачала прачынацца, і я пачала сябе запытваць: а ты тады хто? А ў цябе што ёсць? А чаму ты, альбо на якім ты баку? Ты вось з гэтым мірам, які супрацьстаіць іншай нацыянальнай ідэнтычнасці, альбо ты такая ж, як тыя украінцы, толькі ў цябе свая іншая адметнасць. Вось такі момант у меня быў. Ёсць такое меркаванне, што для того... Не, гэта пазней. Давайте, мне зацапілі ваши словы про тое, што калі ты пачынаеш разважацца, чаму так? А вы знайшлі адказ на тое, чаму так у беларусаў? Так, ён можа не такі канкрэтны, што я так вось дакладна ведаю, і гэта там ісціна. Гэта так, але для сябе я там некаторыя так знайшла, і менавіта калі браць гістарычныя рэтраспектывы, то я для сябе пабачыла, і у мяне муж, напрыклад, ён вельмі цікавіцца гісторыяй, і у адрозненне ад мяне вось у гэтым баку яго такія хард-скілы акурат. І ён мне шмат чаго распавядаў, таму што ён чытаў шмат пра гэта, і я пачала бачыць, наколькі вось гэта чаму у беларусаў так. Таму што беларусаў наўмысна увесь гэты час, апошнія там, возьмем там, я не ведаю, 400 гадоў, калі там уже там глыбака не ісці, увесь гэты час вымушалі і прымушалі не быць тым, кім яны ёсць. Гэта адбівалі, гэта наўмысна скрадалі, гэта падмянялі паняццямі, але заўжды пыталіся прыгнуць. І вось, я сама па сабе такі ў мяне характар, калі дзесьці якая там несправядлівасць, што мне трэба гэтаму супрацьстаяць. І гэта таксама было адным з чыннікам. Я подумала так, а чаму ж так? Чаму? Чаму нам не даюць быць тым, кім мы ёсць і кім мы былі у свой час, насамрэч. Не даюць, хто не дае? Я для сябе вызначыла ворага як Расею, расійскую імперыю, хаця, канешне, былі часы, калі там і іншыя нацыянальнасці там спрабавалі, там былі часы і паланізацыі, ўсяго, то бок хтосьці хацеў з нас зрабіць кагосьці, да, там, не тымі, хто мы ёсць. Але калі браць такі адметны след, які на зараз ёсць на нас, гэта, канешне ж, расійская імперыя, якая...
Алена, але вот вы не задумываліся ніколі, што ў прынцыпе вось гэта такое адбіванне жаданне быць сабой, яно ну как бы выкарыстоўвалі не толькі ў дачыненні да нашай нацыі, нашага народу. Конечно. Тое ж самае было з краінамі Балтыі, з літоўцамі, з тымі ж самымі украінцамі. Чаму у беларусаў выбілі практычна, а у літоўцаў не, і у украінцаў не? Я думаю, что у беларусаў ну такую вялікую, ну як мне падаецца, вялікую тут вялікі чыннік пасля другой сусветнай вайны, калі ўзяць колькасць беларусаў, якая пацярпела, насельніцтва, якое засталося менавіта ну каранёвае, то тут беларусы вельмі шмат страцілі. І пасля другой сусветнай вайны шмат беларускіх гарадоў, вёсак аднаўлялася дзякуючы таму, што з усёго Советского Союза прыязджалі людзі, якія будавалі, вось, напрыклад, калі ўзяць маю сям'ю. У мяне тата беларус, але польскага паходжання. Так? У майго деда па таце, у яго ў пашпарце было напісана, што ён паляк. А мама у мяне з Расіі. І вось гэты такі шлюб нарадзіў мяне беларуску. Так? І такіх сямей у Беларусі ну велічэзная колькасць. Так? Вось, напрыклад, возьміце шмат, вы ведаеце сямей, дзе бацькі беларусы каранныя і там, я не ведаю, ну хаця б там да 3-го, там 4-го пакалення, усе каранныя беларусы не мешаныя, шмат усяго намешанага. А гэтая мешаніна, яна нясе сваю адбітнасць таксама, таму што штосьці страчваецца, штосьці раствараецца. Ну а калі гэта яшчэ і пры ўжыванні адміністрацыйнага рэсурса, то ну у іх з беларусамі атрымалася. Чаму не ведаю, можа тут ёсць нейкі такі чыннік наш характар наш такі, ўсё ж мы такія ну памяркоўныя, можа дзесьці так больш уступчывыя, што ли. Ну ёсць у нас гэта такое ў характары, то бок беларусам з аднаго боку і лепш інтэгравацца ў іншых культурах дзякуючы гэтаму, таму што мы прыстасоўваемся лягчэй да ўсяго. Гэта таксама можа мець нейкія такія гістарычныя карані, таму што гэта пытанне выжывання. А з іншага боку гэта складнік таго, што мы прыстасоўваючы страчваем сябе. Мы становімся, калі не становімся, то можа мімікрыруем пад кагосьці. З іншага боку, глядзіце, калі вот паглядзець на гісторыю, скажем, бальшавікі, зрабіўшы вось гэтую свой пераварот у 17-м годзе, ну, зрабілі, а потым праз пэўны час яны ладзілі выбары. І былі перакананыя, што яны на гэтай хвале гэтыя выбары спакойна выйграюць. Але чамусьці нацыянальныя партыі, нацыянал-патрыёты розныя, как бы за іх больш прагаласавалі, нават у той жа Расіі і ў той жа Украіне за іх больш прагаласавалі, а беларусы прагаласавалі за бальшавікоў. За вот этыя вось левацкія сацыялістычныя аморфныя такія нейкія абяцанкі і ідэі, якія неслі бальшавікі, а іншыя за нейкія нацыянальныя адметнікі. У той жа час беларусы былі тымі, хто у якім это годзе это было галасаванне, 86-м, што ли, годзе было галасаванне наконт развалу ці выхаду ці не выхаду з Савецкага Саюза. Захоўваць ці не захоўваць Савецкі Саюз. І беларусы больш за ўсіх з усіх сацыялістычных краінаў прагаласавалі за захаванне Савецкага Саюза. Не патрэбна ім была ні нацыянальная свядомасць, ні нацыянальная дзяржава, ні ўвогуле нейкія нацыянальныя складнікі. Ну, патрэбна было, мабыць, на той момант нейкае адчуванне стабільнасці і ёсць ну, ёсць такі фактар, што я думаю, што яны абіралі сілу, так? За кім была сіла, за тым яны ішлі. Ну, мне падаецца, што гэтым было вызвана. І вось вы прыводзілі прыклад там прыбалтыйскіх краінаў, але калі нават параўнаць нас з прыбалтыйскімі краінамі альбо там з Польшай той же самай, якія таксама былі пад савецкім прыгнётам, усё ж такі тым не менш ніводную з гэтых краінаў так не прысавалі дагэтуль да савецкіх часоў менавіта ў нацыянальным плане, а беларусаў ужо дагэтуль прысавалі. Ну, то бок беларусаў забаранялі быць беларусамі.
Колькі у нас было часу па сутнасці на тое, каб выпрацаваць вось гэтую культуру нацыянальнай свядомасці і захавання мовы, там я не ведаю, там нейкіх там адметных рысаў. У беларусаў гэтага часу было менш за тыя краіны, якія вы прывялі ў прыклад. Нашмат менш. І гэта таксама чыннік часу, ён таксама грае ролю, таму што нараджаюцца людзі, нараджаюцца пакаленні, і гэтае пакаленне нешта перадаюць. І што было захоўваць беларусам? Не так шмат, таму што заўжды хтосьці нас хоча паімець. Да, і вот што самае цікавае, што мяне вельмі так не падабаецца, няма нейкай такой пераемственнасці пакаленняў. То есть вопыт нашых папярэднікаў, ён ніякім чынам не перадаецца наступнікам. То есть яны не памятаюць, не ведаюць гісторыі, што было, як было, і кожны спрабуе па-новаму знайсці вынаходніцтва нейкага ровара. Ці заўважалі вы такое, і чаму оно так адбываецца? Чаму у нас мы не ведаем пра той нацыянальны ўздым, які быў там у 39-м, 20-30-е гады мінулага стагоддзя, 60-е, 70-е гады ўнутры Беларусі, і 90-е гады ўнутры Беларусі таксама гэты ўздым быў, і мы не ведаем. І тут, па-першае, канешне, гэта рабілася наўмысна, забівалася там адміністрацыйным рэсурсам. Так, я, напрыклад, яшчэ памятаю са свайго дзяцінства, калі беларускае тэлебачанне было пераважна на беларускай мове. Шмат было праграмаў, асноўныя праграмы ішлі на беларускай мове. Гэта калі я яшчэ была маленькая. Але вось там цягам потым, я не ведаю, там 10-20 гадоў гэта ўсё кардынальна змянілася. І мянялася як і па якасці, так і па складніку. І гэта же рабілася наўмысна, гэта была такая адпаведная палітыка гэтага ўсяго. Чаму людзі гэтаму не процістаяць? Слухайте, мне падаецца, у беларусам бракуе аднога глаўнага такога фактара. Мы, беларусы, вось як вы сказалі, не можам любіць і шанаваць сябе і сваё. Мы можам крытыкаваць, мы можам пагаджацца, калі нас крытыкуюць. Але вось калі чымсьці паганарыцца альбо кагосьці там пахваліць са сваіх за штосьці, вось гэтага мы не ўмеем. І гэта на такім псіхалагічным узроўні прымушае людзей саромецца. Саромецца сябе і саромецца свайго. Нас ніхто ніколі не вучыў ганарыцца. Так, у хорошым сэнсе гэтага, так, ганарыцца, неважна чым, мовай, там, песнямі, там, строямі нацыянальнымі. Гэта ніколі не было прадметам гонару, ніколі. А таму як чалавеку любіць, што і за што? Калі гэтага няма. Адкуль ён з соцыуму, там, я не ведаю, са школаў, там, з сям'і, гэта ж усё, адкуль бярэцца? Вось нашага асяроддзя. Хто гэтаму вучыць? Альбо бацькі, альбо асяроддзе. Калі гэтага няма, адкуль гэта возьмецца ў чалавека? Адкуль гэта выспее гэты грамадзянін? Адкуль выспее гэта вось патрэба бараніць сваё? А што маё? Мы тады прыходзім да пытання, што такое маё? Што такое маё беларускае? Мова? Мова крыстоў. Так? Культура? Якая культура? Дзе яна прапагандавалася так, чтобы, вот расійская культура прапагандавалася, так? Это было круто. Беларускую культуру, калі і прапагандавалі, значыць, рабілі гэта так, што людзям гэта было нецікава. Можа, неякасна гэта рабілі, альбо ненатуральна, альбо кулуарна, можа, недастаткова шырока, калі там казаць там уплыў тэлебачання, альбо там яшчэ чагосьці. Гэта, і ведаеце, беларуская культура заўжды сводзілася да нейкіх такіх стракатых штонікаў, саламяных капелюшаў і што? Вось так вот, калі стэрэатыпна, так? Там, што такое беларуская культура? Стэрэатыпны, наратыўны рад. Цячэ вада ў ярок, і там у нейкіх капелюшах, і ось гумцаца. Дажынкі. Тое, што потом субліміравалася ў дажынкі, па сутнасці. Такая сабе, не зусім прывабная карцінка. Асабліва, калі гэта з такім падтэкстам, яшчэ такім, ведаеце, саўковым, савецкім. Вось я зараз, напрыклад, жыву ў Швейцарыі, і у іх
Ну вывесіць, напрыклад, нацыянальны сцяг, гэта не тое, што там прымусова альбо па святах нацыянальных, канешне, яны гэта робяць, але гэта яны робяць натуральна, у них абсалютна натуральна, чалавек захацеў, павесіў у сабе свой нацыянальны сцяг, і ён нават не задаецца пытаннем, а чаму, адкуль яго такая патрэба, альбо адкуль яго такое жаданне, што ён гэтым дэманструе. Ён проста натуральна ганарыцца усім комплексам таго, што для яго ў яго ўяўленні ёсць быць швейцарцам. А сюды ўваходзіць нацыянальны строй, спевы там, якія б яны архаічныя не былі, як бы яны зараз там несучасна не выглядалі. Яны гэтым усім ганарацца. І гэта такі натуральны працэс. Гэтаму не навучаюць у школах наўмысна, разумееце? Это просто вось, ну, бярэцца адусюль, з паветра бярэцца. Слушайте, вот тое, што мы называем у сябе агратрэшам, те ж самые там дажынкі, вот гэтыя там на полі, якія там з саломы, скульптуры, з якого мы смяемся, яно ж ёсць паўсюль. Паўсюль, так. Яно і ў ЗША фермеры выстаўляюць сябе гэтыя агратрэшавыя саламяныя скульптуры нейкія. У Польшчы таксама тут нейкія ладзяцца умоўна дажынкі. А якасць такая, вось скульптур? Вось, калі вы слухайте, прыблізна калі там на мясцячковым узроўні прыблізна такая ж, але там гэта неяк успрымаецца, ну вот мы зрабілі, так, вот малацы, так. А у нас ха-ха-ха, глядзіце, это вот адсутнасць вот это нейка гонару, павагі да свайго, да сябе, у першую чаргу да сябе, таму што калі ты з павагай ставішся да сябе, тады ты шануеш тое, што робіш ты, там робіць твоя сям'я, твой сусед. Гэта ж усё, ну, знутры з чалавека, з чалавечай асобы ідзе. Калі чалавек сябе не паважае і крытычна да сябе ставіцца, не любіць сябе, ну так, агулам, ён усё гэта праецыруе і на астатняе. Ён не будзе любіць ні сябе, ні сваё. А гэтую павагу да сябе з нас выбівалі вельмі доўгі час. Просто выбівалі. Нас не вучылі любіць сябе і ганарыцца, таму што калі чалавек любіць сябе і паважае, калі ёсць я як асоба, я паважаю сваю прыватную ўласнасць, я паважаю свае межы, я паважаю сваё меркаванне, яно ў мяне ёсць, калі я ёсць асобай. І адпаведна з гэтым я буду паважаць межы, меркаванні і асобы іншых людзей, калі я з павагай стаўлюся да сябе. Калі я заўжды знаходжуся ў такім становішчы ахвяры, то ўсё, што ў мяне выпрацоўваецца як у ахвяры, гэта помста, зайздрасць, альбо такой прыгнечаны стан, калі, ну што я магу зрабіць? Ну што я зраблю? Ну вось так. Мне толькі выжыць дзесьці там падкрасці, можа там яшчэ штосьці. Ну каб сабе вось свой утульны такі свой светик нейкім чынам усталяваць. І гэта не ёсць там дрэнна, і гэта нельга людзей у гэтым абвінавачваць, таму што, ну калі яны вымушаны выжываць у жорсткіх умовах, а іншага яны не пабудуюць. І калі няма прыкладаў, калі ты у закрытым асяроддзі жывеш, няма гэтай, ну, такой насмотренасці, так? Таго, з кім параўноўваць. Калі б ты паехаў у ту Амерыку і паглядзеў і сказаў, фу, так яго такі ж агратрэш, так гэта ж не агратрэш, гэта ж нармальна, гэта так. Але калі няма, альбо калі табе кажуць, што там у Амерыкі ўсё прыгожа, а ты крест, і мова ў цябе крестоўская, так ты адпаведна сябе адчуваеш. Ты будзеш заўжды з такім, з прынікшай галавой. Як у японцаў ёсць такі выраз кошага хікуй, гэта калі ў цябе заўжды шыя уніз глядзіць. Вы яшчэ японскую ведаеце? Да трошкі уже забылася, трошкі ведала. От, але што цікава, можна беларуса вывесці з Беларусі, але вось гэтае такое, ну, как бы, стаўленне да сябе і гонар за сябе, то есть дакладней можа быць яго не то, што адсутнасць, а вот эта шапка здымательства перад нейкім іншаземным, яно чамусьці застаецца. Я чаму кажу? Я пры ўсёй павазе, вот буквально днямі бачыў дэбаты двух палітыкаў у YouTube-канале аднаго украінскага блогера. І там кажу, ой, дзякуй табе, вот наш сябра украінскі блогер, за тое, што ты вот так увагу нашим беларускім вот падзеям тут скіроўваеш, да табе трэба там помнік бронзавы паставіць за тое, што ты вот украінскі блогер, і ты вот на нас, беларусаў, бедных чи нікчэмных звярнуў увагу. І ты думаешь, а да. Вот, а сваіх вот как-то вот не, или свои это, ну вы и так вот.
І зноў мы павярнуліся з таго, што абмяркоўваем зараз. Калі ты сябе і сваё не шануеш, ты нават гэта не заўважаеш і няма гэтай удзячнасці. Ты будзеш заўжды глядзець на тое, што вось той блогер, ён уплывовы, там, альбо яго меркаванне важнае, а свае гэта, ну што свае, гэта так, ось такое, ну штосьці неважнае. Не ўзгадавалі мы, таму што я упэўненая ў тым, што частка вось нацыянальнай свядомасці, калі мы пра гэта кажам, так, усведамленне сябе, пачынаецца з усведамлення сябе як асобы. Наколькі ты сябе як асобу паважаеш. І вось гэта ўсё адсюль. Усё, што ты транслюеш у гэты свет, ідзе адсюль. Ты будзеш заісківаць там перад кімсьці, ты будзеш заўжды, хтосьці будзе лепшы. Калі гэта нармальная самаацэнка чалавека. Гэта калі ты ведаеш свае дрэнныя бакі, добрыя бакі, але ты знаходзіш гэтую раўнавагу пэўную. Я ёсць я. У мяне ёсць там добрыя якасці, дрэнныя якасці. Я ведаю, як там свае дрэнныя там трошки прыхаваць, так, альбо ўраўнаважыць добрымі якасцямі. Але я нармальна, натуральна усведамляю, што вось я ёсць такой асобай. Калі у цябе самаацэнка заніжаная па ўсіх складніках, ты заўжды будзеш для кагосьці казацца лепш, чым ты ёсць, таму што табе трэба, каб цябе заўжды там пахвала якаясь была, так, чтоб табе сказалі штосьці добрае, таму што ты сам не адчуваеш сябе добрым там альбо значным, альбо яшчэ штосьці. Калі ў цябе там заніжаная самаадзнака, ты заўжды будзеш прыніжаць іншых слабейшых за сябе, каб трошачкі ўзвысіцца. І вось адгэтуль ідзе ўсё астатняе. Усе нашыя, як мы транслюем сябе ў гэтым свеце. Вось паглядзіце, гэта там пабудавалі там цудоўныя архітэктары, там яны зрабілі гэта, яны там велічэзныя. А што зрабілі мы? Можа, мы зрабілі тое ж самае. Гэта ж, ну, але хто гэта адзначыць? Але глядзіце, вот шмат кажуць про тое, што 20-й год ён как бы даў беларусам пачуццё гонару за сябе. Что вот якія мы можем, мы вот класныя. І вот мы такія атрымалі гэта пачуццё гонору за сябе, і ў гэты час глядзім, а што пра нас Кац скажа? А што нам удуць там, вот вдуе ці не вдуе пра класных беларусаў? І ўсё некуды туды не глядзяць, а што там пра нас там, я не ведаю, там Еўрарадыё раскажа, што там пра нас там Алексіевіч там напіша. Не, вот што там вот у нас там вот гэтыя тыя сі. Потому что мы не верым у сябе. Мы не верым у сябе. І таму ёсць вось гэтая патрэба ў адзнакі звонку. Гэта, ну, гэта не дрэнна. Па сутнасці, ну, любому чалавеку, вось у вас там у тым пакойчыкі напісаная фраза Зощенка, што добрае слово там і коткі прыемна. Гэта так. Любому чалавеку нармальна атрымліваць там, ну, нейкую там павагу, там, так, каб яго пахвалілі. Але гэта не... Калі гэта становіцца тваёй такой патрэбай, без якой ты жыць не можаш, і якая ўплывае на ўсе твои ўчынкі, гэта ўжо праблема. Так, калі тебе просто сказали там компліменты, што ну да, добра, прыемна, я ведаю, да? I'm sexy and I know it. Вось так. Ну, гэта добра. А калі ты так, ну, пастаянна шукаеш гэтага пацверджання, то так яно і будзе. І вось глядзіце, гэтая наша фраза такая гістарычная, месседж, такі наратыў, што беларусам, каб людзьмі звацца. Так? Вось гэта, вось, каб людзьмі звацца, гэта наш нацыянальны боль. І на гэты нацыянальны боль мы заўжды шукаем адказ і заўжды стараемся гэтую патрэбу нейкім чынам васпоўніць. І 20-й год нам даў гэтую магчымасць. Мы выйшлі ўсе на вуліцы, мы паглядзелі, мы паглядзелі, што мы можам людзьмі звацца. Людзьмі, у которых ёсць меркаванне, людзьмі, з чыім меркаваннем павінны лічыцца, так? Мы побачылі, што да не такія ж мы і дурныя, не такія мы і слабыя, што мы прыгожыя, што мы таленавітыя, што мы офігеть як крэатыўныя, калі нам сколькі песень створана было, сколькі плакатаў, сколькі ўсяго. Гэта ж такая, гэта ж народная творчасць, гэта тое, што ж ішло натуральна знутры людзей. Але да гэтага часу мы ніхто з нас не ўспрымае гэта як нешта натуральнае. Гэта ўспрымае як нічога сабе, та мы на такое здольны, та мы на гэта здольны. Калі мы былі здольны на гэта ў 20-м, гэта значыць, мы былі здольны на гэта раней, і гэта значыць, што мы здольны на гэта зараз і ў будучыні. То бок гэта не было нейкай такой
magic time. Это у нас. Але колькі ва ўсіх гэтых працэсах, прыгожых працэсах, з крэатыўных працэсах было нацыянальнага? І тут мы павяртаемся да пытання, а што для нас ёсць нацыянальнае? Бо мы разгубленыя. Вось мы з вами уже абмяркоўвалі, што нацыянальны? Саламяны капелюш, стракатыя штонікі. Не было такога нацыянальнага. З'явіўся чырвона-белы сцяг у 20-м годзе. Я маю на ўвазе, з'явіўся он раней, а з'явіўся як сімвал гэтага пратэсту, і чаму ён так хутка зайшоў, быў спрыняты усімі людзьмі, і нават такімі, як я, несвядомымі. Таму што ён быў сімвалам пратэсту. Не як нацыянальная каштоўнасць там ці яшчэ што-небудзь, а сімвал пратэсту. Таму што тыя людзі, якія яшчэ учора хадзілі у адной руцэ, трымаўшы чырвона-зялёны сцяг, а ў другой руцэ, ну думалі, а можа ўзяць, можа не ўзяць яшчэ чырвона-белы, Таму што мы тут проціў Лукашэнкі, но вот не вот эти вот все со сваім беларускім языком ко мне не падхадзіце. Вот, таму яны пасля 9 жніўня яны не маглі ўзяць гэты сцяг чырвона-зялёны ў рукі, бо под гэтым сцягам іх білі дубінкамі і катавалі. Таму што нацыянальнага ў гэтым было? Ну, яно стала ўжо нацыянальным, але а што магло быць нацыянальна? Вось з таго, што проста Беларусь, звычайны чалавек, меў у сябе у такім сваім наратыўным падсвядомым радку. Вось што нацыянальна, што яны маглі ўзяць, я не ведаю, альбо выказаць сябе нейкім чынам. Мовы у нас няма. Я маю на ўвазе ў распаўсюдзе. Мовы, якая замацаваная на побытавым узроўні. Яна ў нас у лепшым выпадку у беларусаў у пасіве, таму што вывучаецца. Слухайте, Алена, ну ўсё было. Усё тое, што для сябе беларусы адкрылі ў 20-м годзе падчас дваравых сустрэч і гісторыю Беларусі. О, так оказывается, і мы-то маглі падворшай во гэтым а не толькі ў лапцях хадзілі. Гэта было і раней. І тэатр, які там яны там, якія ў нас оказывается тэатры, і Купалаўскі вось ён стаяў увесь час там, дзе і стаіць цяпер, і свабодны тэатр быў, цяжэй патрапіць, але таксама можна было. І нават Мацкевіч той, якога слухалі з захапленнем і казалі, а ў нас яшчэ і свая філасофія, оказывается, ёсць. Таксама быў. І літаратары сваіх былі на сустрэчы, з якімі яны так хадзілі ўсе. І гісторыя супраціва ў нас была таксама. Всё было. Вот, побач было. Вот, чаму яно не было запатрабаванае? Што ў нас было? Всё было. Але ці трэба яно было? Не запатрабаванае было. Так, яно было не запатрабаванае і невядомае было. А я думаю, што чаму яно было не запатрабаванае? Таму што кожны беларус, ну вось апроч тых, якія менавіта былі драйверамі вось у гэтага ўсяго, што вы пералічылі, простаму беларусу гэта было не патрэбна. Таму што проста беларус, што ён выжывае, ён закрыты ў сваім там інфармацыйнай бурбалке. Чаму? Таму што заўжды ўсё небяспечна. Альбо вось гэтае там, напрыклад, нацыянальны Купалаўскі тэатр, гэта што? Дзяржаўная установа. Тут ужо адразу карэляцыя з усім дзяржаўным. Всё, што дзяржаўнае, гэта сумнае, непрыгожае, непатрэбнае, так? А калі Купалаўскі тэатр прачнуўся падчас пратэсту, то ўсе пабачылі, што Купалаўскі тэатр гэта не дзяржаўная установа, а гэта калектыў, гэта людзі. І гэтыя людзі, аказваецца, афігенна таленавітыя, вельмі годныя самі па сабе. І вось калі ўбачылі гэтых людзей, асобаў, то тады але гэта не пра Купалаўскі тэатр, як пра гісторыю установы альбо культуры беларускай. Гэта ўсё ж такі гісторыя, вось калі 20-й год взять, менавіта пра асобаў, якія выказалі сябе. Іншыя тэатры не выказалі сябе, хаця яны таксама, ну, там не менш таленавітымі, можа, там пастаноўкамі ці чым адмечаны, але яны так у гэтую гісторыю не ўвайшлі. Беларусам гэта не патрэбна было, таму што яны займаліся выжываннем. А выжываць гэта заўжды пра забеспячэнне сваёй небяспекі, патрэбы, пірамідкі вось гэтай Маслоў і ўсяго. А ўсё, што было, ну, пратэсты, ну, ходзяць яны, ну, чаго яны там ходзяць, ну што яны напратэставалі, ну такой быў. А што здарылася, чаму, ладно, калі мы кажам, я вот пытаюся, чаму вот што здарылася, чаму ў 20-м годзе людзі прачнуліся, ну вот с аднаго боку палітычны складнік, вот і выбары, не там не падлік галасоў, а вось менавіта ў культурніцкім вот гэтым аспекце. Чаму вот у 20-м годзе раптам ім гэта стала цікава? Я думаю, калі
пробудзілася. Чаму вот, ну, выбачай, што я перабіваю, чаму вот тая ж самая беларуская музыка, рокеры теж, і не толькі рокеры, на якія на канцэрты там 100-200 чалавек у лепшым выпадку прыходзіла ў клуб, раптам усе такі: вау, Вольскі, 3 чарапахі. Таму што яны аказались носьбітамі. 3 чарапахі 26 гадоў Вольскі ўжо як бы калбасіць. Яны как бы, ой, а мы не. Што Вольскі адзін з сімвалаў гэтага супратыву, які так тое ж самае ўсё астатняе. І той же самы Пугач, і той же самы Варашкевіч, і ўсе. Все такі: вау, боже, яно побачано ўсё было. І тое ж самае, 3 чарапахі не змяніліся за 26 гадоў. Як гучалі у момант напісання, так яны гучалі ў 20-м годзе. Чаму? Слухайце, такі БЧБ-сцяг же не змяніўся, але тады ён не быў запатрабаваны. Таму што, ну, я думаю, што саспела вось гэтая, ну, унутраная такая патрэба і магчымасць гэта ўсё ўспрыняць, непасрэдна ўспрыняць як сваё. І я, як мне падаецца, гэта такая, ведаеце, ну, эвалюцыя грамадзяніна, ну, альбо грамадства ўнутры. І я ведаю, што шмат у мяне есть сябры, якія там уже шмат гадоў у такім супраціве, і ў іх ёсць вельмі апраўданая крыўда менавіта на тое, што вы кажаце, што столькі гадоў мы змагаліся, столькі пакутвалі, не менш жа і палітвязні былі ўвесь гэты час, і забойствы былі, і людзі страчвалі і краіны, і ўсё, і дысідэнцтва, ўсё гэта было, яно нікуды не дзелася, але яно было незаўважным такім, ведаеце, заўжды ў нейкай такой под нейкім такім у тумане, але потым гэта выйшла і праявілася. Але ўсё тыя справы, што рабілі гэтыя людзі, яны аказаліся не дарма, і мне падаецца, што менавіта тое, што ў 20-м годзе адбылося, вось таму, чаму людзі так хутка ўспрынялі мову, так, альбо патрэбу у музыках, у культуры, у сцягах, у любой сімволікі, там у пагоні той же самай. Гэта ўсё наступствы того, што апошнія там, ну, давайте возьмем там 25 гадоў, 30 гадоў, усе гэтыя людзі не спыняліся. Статкевіч, северынцы. Так, можа, яны рабілі працу, якая здавалася незаўважнай, але ў 20-м годзе ўсё гэтае зерне яшчэ было пасеяна тады, яно ў 20-м годзе ўзайшло. Як мне падаецца, гэта вось, ну, проста грамадства да гэтага саспела. І з аднаго боку гэтыя людзі пакрыўджаны адсутнасцю ўвагі і пашаны, якую яны заслугоўваюць за ўсё, што яны зрабілі за сваё жыццё. З іншага боку, мне падаецца, 20-й год гэта непасрэдна тое, што яны могуць прыняць як свае дасягненні. Таму што, ну, так бы проста гэта б не было ўспрымата грамадствам так лёгка, калі б не было падмурку, калі б не было ўсёй той працы, якая была зроблена гэтымі людзьмі. Таму пераемственнасць ёсць, яна пакуль што не артыкулявана, яна пакуль што не дэкларавана правільным чынам. Але я спадзяюся, што беларускае грамадства прыйдзе да гэтага, і нацыянальныя героі сучасныя, у тым ліку, яны будуць названы сваімі імёнамі, і яны будуць шанавацца, і гэта не будуць супрацьстаўлення, а чым там гэты блогер там, ці там што там Кац умоўны скажа там, ці шануе ён там Вольскага, ці ведае ён там Вольскага, ці не ведае. Плеваць. Галоўнае, каб беларусы уведалі. Я веру, што беларускае грамадства да гэтага прыйдзе, у тым ліку. Ну так, і мне просто вельмі хацелася б, каб не забыліся імёны папярэднікаў, каб не было так сказана калі-небудзь потым. Вот 20-й год, умоўна кажучы, гэта знакавае, вот тыя людзі, тыя героі, гэта героі, ну, а там, ну, былі там нейкія. Там. Ну, так не працуеш, слухайце, эвалюцыйныя працэсы так не працуюць, яны не працуюць знянацку. Так немагчыма было б, каб у 20-м годзе вось проста так абудзілася такая колькасць людзей і аб'ядналася, і выйшла, і не спужалася, таму што беларусы вельмі асцярожныя. Я не хочу сказаць, што беларусы ну, баязлівасць, ну, можа, асцярожнасць. Гэта выпрацаваны генетычны наш код, таму што мы заўжды пад вайной, заўжды пад прыгнётам. Гэта пытанне выжывання. Таму гэта асцярожнасць яна была. Але 20-й год гэта квінтэсенцыя таго, што было зроблена папярэднікамі. І каб гэтага не было зроблена, ніколі б у жыцці гэтага не адбылося. Мы можам паглядзець на тую ж самую Расію, якая, напрыклад, узяла пратэсны рух у Расіі, так? Зрабіла сабе сцяг белы, блакітны і белы, так? На прыкладзе нашага БЧБ.
і ён не стаў сімвалам, ён не ўспрыняўся грамадствам, таму што гэта ўсё ж такі штучна зроблена. У адрозненне ад БЧБ і пагоні, якая мае гісторыю і якая ўжо ў падсвядомасці людзей была адпечатана. Так яна не прыймалася як маё. Гэта не мой сцяг. Там пагоня, ну так, гэта што гэта? Гістарычная каштоўнасць, так? Але ты ўжо разумеў, што гэта гістарычная каштоўнасць, што гэта мае гісторыю і што для кагосьці там гэта мела нейкі сэнс. А калі гэта штучнае нешта, вось як, напрыклад, гэты белы, блакітны белы, яно так не прыжывецца. Трэба, каб прайшла эвалюцыя гэтага прадмета, сімвала, каб гэта абрасло сваёй пэўнай гісторыяй, каб іншыя ўжо там нашчадкі гэта прынялі, сказалі, ну так, гэта з'яўляецца сімвалам чаго-то. Пакуль гэта сімвал нічога. Ўсё ж таки, калі вот так, можа быть, завяршаючы спробу аналіза 20-го года і працэсаў, якія там былі, на ваш погляд, от шмат мы чулі про тое, вот ёсць, дарэчы, гэта таких думак вось у гэтай нашай кнізе «Ідэя на маршы», дзе размовы менавіта па гарачых слядах і практычна ўсе суразмоўцы мае казалі про тое, што тыя змены, якія адбыліся ў грамадстве, яны незваротныя. Ну, образна кажучы, пасту ў цюбік не запхнеш. Але калі глядзець зараз ужо з нашага 4гадовага досведу вось гэтай новай свежай хвалі рэпрэсій, потому что вы правильно сказали, рэпрэсіі не спыняліся. То есть вот 30 гадоў, колькі Лукашенко пры ўладзе, заўсёды былі рэпрэсіі. Але вот 4 гады апошняй хвалі, ці не цверджанне гэта таго, што, на жаль, могуць адбыцца і зваротныя працэсы, могуць запіхаць пасту? Мне падаецца наадварот, той моц рэпрэсій, якія вось апошнія гады адбываецца, ён, мне падаецца, будзе мець акурат іншыя наступствы, таму што людзі не даруюць. Гэта немагчыма забыць. Гэта так будзе, як і было падчас савецкай улады, калі былі моцныя рэпрэсіі. Так, яно праз сілу, праз катаванне, ты фізічна і так знешне падаецца, што гэта ўсе забыліся і ўсе звыкліся. Але гэта выбухне. Гэта выбухне, я думаю, што гэта выбухне яшчэ большым моцам, чым яно выбухнула дагэтуль, таму што менавіта такой канцэнтрацыі болю і катавання беларусы не бачылі ад сваіх. Ну што выбухне? Мы памятаем рэпрэсіі 30-х гадоў, ну не мы памятаем, но мы чыталі пра рэпрэсіі 30-х гадоў мінулага стагоддзя. І там не заканчвалася ўсё просто вязніцамі, а заканчвалася ўсё расстрэламі, курапатамі. Так. І што выбухнула? Ну, выбухнула ў канчатковым выпадку тым, што Савецкі Саюз быў развалены. Так, гэта гістарычна ў часе расцягнута, такія працэсы яны не адбываюцца, але іх гістарычная памяць захоўваецца. І людзі не даруюць, людзі, напрыклад, захоўваюць фотаздымкі і кажуць, я ведаю, што маіх бацькоў катавалі. І таму я думаю, што тыя людзі, якія прайшлі праз краты і праз катаванне беларускага рэжыма, яны ж будуць сваім дзецям гэта перадаваць. Но гэта не схаваеш. І дзеці гэта панесуць далей. І просто вось так, ведаеце, пад дыванчык гэта ты ўжо не замецеш. Выбухне. Не будзе. Не будзе. Вы думаеце, не будзе, а я веру, што я будзе. Просто памятаю сваю бабулю, якая вельмі шмат нацярпелася, як я потым даведалася, ад так званых гераічных савецкіх партызан, якая ніколі, ужо нават пасля развала Савецкага Саюза і вось да сваёй смерці, калі я пытаўся, раскажы праўду, што там было падчас вайны, як вы выжывалі, яна плакала, і так нічога і не сказала. Так і тут будзе. Таму што, слухайце, яна нічога не расказвала, таму што, па-першае, гэта калі ты гэта распавядаеш, ты зноў гэты боль перажываеш. І гэта вельмі цяжка. Гэта, гэта ж посттраўматычны сіндром, гэта ж не жартачкі, насамрэч. Зараз беларусы, напрыклад, уся краіна ў посттраўматычным сіндроме. Я разумею, аб чым вы кажаце, што чалавеку лепш забыцца, асабліва, калі яму небяспечна гэта расказваць, і асабліва, калі не мае сэнсу. Я раскажу і што.
каб што, каб яшчэ гэта раз перажыць, альбо каб тебе там унучак расказаць, як гэта было дрэнна і страшна, навошта табе жыццё сапсаваць гэтымі страшнымі расказамі. Ну такая, хутчэй за ўсё, пазіцыя была у гэтай жанчыны. Але калі стварыць умовы спрыяльныя для таго, каб расказвалі, каб неслі, каб правільная рэфлексія была ўсяго гэтага, тады можа быць такі нацыянальны ўздым, які ўжо потым не спыніш. Але так, для гэтага патрэбны умовы, канешне, таму што чалавеку вельмі цяжка справіцца з тым болем, асабліва калі ён не бачыць сэнсу і не бачыць выйсці, навошта. Ну, то бок, навошта мне гэта ўсё расказваць, альбо навошта мне гэтым усім дзяліцца, каб што? Каб вы там з мяне пасмяяліся, альбо паспачавалі, альбо там ахвяры мяне прызналі. Ну, тут трэба правільна гэта будзе апрацаваць. Калі будуць умовы змены ўлады, то для вось гэтага новай улады дэмакратычнай Беларусі гэта будзе самае важнае пытанне сацыяльнае і палітычнае, як правільна з грамадствам перажыць гэты посттраўматычны сіндром, каб гэта стала нашай каштоўнасцю, а не, ведаеце, такімі ланцугамі на нашых нагах, якія не даюць двигацца наперад. Давайте да дня сённяшняга, можа быть, да дня заўтрашняга і да ідэі нашай нацыянальнай. Ўсё ж таки, вы зараз жывіце ў Швейцарыі. Па-першае, 4 дзяржаўныя мовы, па-другое, там адкрытыя межы, Еўрасаюз і ўсё астатняе. А мы з вами разважаем зараз пра нацыянальныя каштоўнасці, пра нейкае, можа быць, абуджэнне, адраджэнне, ці можа ўвогуле нараджэнне нейкай нацыянальнай годнасці, ідэнтычнасці і ўсяго гэтага звязанага. А можа быць, вось у сённяшнім, а тым больш у заўтрашнім дні гэтага ўсяго і не трэба? Ну, весь свет жыве адкрыта. Глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, а мы зараз за гэтымі мурамі схаваемся нацыянальных каштоўнасцяў. Яны выдатна выглядаюць, яны, калі асабліва гэта ўсё падаць па-сучаснаму, то тут табе і мова, тут табе і культура, тут табе і строй, і нацыянальнае ўсё. Ну ўсё ж такі это муры, і мы такія, там свет весь такі глобалізуецца і да космоса рыхтуецца, а мы такія сядзім, а у нас зато ўсё па-беларуску. Ну і нармальна, і нішто не перашкаджае паляцець у космос у беларускім строі, ці там з арнаментам беларускім, адно другому не перашкаджае. І я вам скажу, што вось вы прыклад Швейцарыі прывялі, а швейцарцы, мне падаецца, сталі той дзяржавай, якой яны ёсць, менавіта таму, што яны захавалі сваю ідэнтычнасць. І для іх гэта не просты гук. Швейцарцы нацыяналісты, і такія ў добрым сэнсе нацыяналісты, якія ганарацца і вельмі каштуюць і шануюць сваё. Прыклад, просто прыклад. Швейцар ёсць 4 дзяржаўныя мовы. Я жыву ў кантоне, дзе дзяржаўная мова нямецкая. Дык вось, каб вы разумелі, ёсць нямецкая мова, класічная Hochdeutsch, так? А ёсць швейцарская мова, Schwyzdeutsche. І гэта настолькі две розныя мовы, як расійская адрозніваецца ад беларускай, вось так швейцарская мова адрозніваецца ад нямецкай. Гэта яна як производная, так, ад нямецкай, але гэта зусім іншая мова. Яны называюць дыялектам. У яе няма пісьменнасці сваёй. То бок на швейцарскай мове кожны піша як чуе. Ну то бок няма падручнікаў швейцарскай мовы. Ты не можаш. Ну ёсць там нейкія такія не падручнікі, скалі хутчэй там гэта больш такое. Ну то бок не ў класічным разуменні падручнікі. У школе все вывучаюць класічную нямецкую мову. Як толькі яны выходзяць за межы класа, яны размаўляюць на сваёй мове. І яны яе так ахоўваюць, захоўваюць, хаця ёсць такое, што там немцы смяюцца і кажуць, гэта калхазанская мова. Прычым яны яшчэ свае ўласныя дыялекты кожнай вёсачкі захоўваюць, строі свае захоўваюць і страшэнна гэтым усім ганарацца. І паміж сабой яны размаўляюць не на 4, а на 5, на 6 яшчэ мовах, таму што яшчэ тут прымешваюцца і свае асабістыя дыялекты. І вось як ім гэта ўдалося захаваць? І чаму яны ёсць той краіны, якой яны ёсць? Я упэўнена, менавіта таму, што яны гэтую сваю самаідэнтычнасць захавалі і вельмі дасціпла яе ахоўваюць. Кожны ў сваім рэгіёне, італьянцы, бо больш з італьянскім там уклонам кантон, французскі з французскім, нямецкі з нямецкім. Але яны не
пры гэтым усім не растварыліся ў іншых культурах. Яны засталіся швейцарцамі, яны усведамляюць сябе як швейцарцы. І менавіта вось па гэтых аблігатных прызнаках яны могуць сказаць: я швейцарец, выбачайце, я не немец, я не француз, я не італьянец. Пры тым, што я карыстаюся там французскай, італьянскай, яшчэ якойсьці мовай, але я швейцарец. Гэта не межы, гэта не тое, што перашкаджае, а мне падаецца, гэта наадварот, гэта тое, што дапамагае развівацца. І гэта не пра параўнанне сябе, што я там беларус, таму я лепшы там за расейца там ці за кагосьці, так? Не, я беларус, я ёсць кім я ёсць, у мяне ёсць мае адметныя прызнакі, і я ўмею вось рабіць гэта так, як я ўмею, і я гэтым ганаруся. Вось гэта гэта не пра межы, гэта пра твою такую, ну я не ведаю, твой бяспеку твою, што ли. Не ведаю, як гэта выразіць так словом. Але глядзіце, зараз мы, на жаль, без сваёй дзяржавы. Мы ў вымушанай эміграцыі, это не наша было рашэнне. І нават нягледзячы на тое, што мы вот сябе как бы пазіцыянуем як беларусы. Вот наша ідэнтычнасць, наша мова, наша вот это наша. У нас гонар ёсць. Але пройдзе час, ці не атрымаецца так, што мы ўсё ж такі вернемся да любімай гульні беларусаў у прыстасаванні, назовём это разумным словом сацыялізацыяй, інтэграцыяй і как бы растварымся паступова, як это было з беларусамі да 20-го года, якія з'язджалі з Беларусі, і праз 3 месяцы умоўных, там праз паўгады Беларусь знікаў. Зато з'яўляўся там новы немец, новы амерыканец, там аўстраліец, і ўсё. Паступова і так вот. І з пэўнай часткай беларусаў так і адбудзецца, і гэта такія натуральныя працэсы. Слухайце, я гляжу, напрыклад, па сваёй сям'і, і у мяне дзеці, напрыклад, не беларусізаваныя. І мы у сям'і у сваёй мы размаўляем на расійскай мове, таму што так усім зручна. Дні беларускай мовы, калі мы ўводзім, яны так не прыжываюцца ў маёй сям'і. І насаждаць гэта нейкім чынам там ненатуральным не магу і не хочу. Мае дзеці зараз, напрыклад, апынуліся ў сітуацыі, калі яны паралельна вывучаюць яшчэ 3 мовы. Ну, гэта вымушана. Таму што яны зараз жывуць у такой краіне, дзе это абавязкова для іх жыцця і розвітку. І ўжо гэта, напрыклад, беларуская мова, гэта такі ўжо пакуль зараз давесак. Я вось вам шчыра кажу, як ёсць, ну, якія абставіны ў маёй сям'і. Я ім тлумачу, я ім распавядаю, конечно. Мы кажам, што мы беларусы, што ёсць такая... Яны гэта ўсё ведаюць, але пакуль гэта ў іх такім бэкграундам. Наколькі ў мяне, як у маці, атрымаецца перадаць вось гэтую свядомасць сваім дзецям. Пакуль я не ведаю. Я спрабую гэта рабіць акуратна і натуральна, каб у іх гэта не вызывала такога, ну, каб яны гэта не адвяргалі, а прымалі, так? І потым, калі у іх будзе шанец, альбо жаданне, альбо нейкі такі момант іх натуральнай чалавечай свядомасці, каб яны да гэтага звярнуліся. Хаця б, каб у іх гэта было ў пасіве. Гэта тое, якое, напрыклад, адбываецца ў маёй сям'і. Я думаю, шмат у беларусаў так. Але ёсць беларусы іншыя. Вы, напрыклад, у вас беларускамоўная сям'я, так? Вы ў сям'і стасуецесь мовы. Вашыя дзеці беларускамоўныя. Вы носьбіт культуры, гісторыі і ўсяго таго бэкграунда, якой прайшлі беларусы, якія змагаюцца ўжо доўгі час з рэжымам. Вось я думаю, што такія, як вы, так, гэта па сутнасці, ну, гэта тыя людзі, тыя сем'і і тыя зерні, якія, дзякуючы якім беларусы выжывуць у свеце. Такія, як я, вялікае пытанне. Але у той же час, ці не можа так быць, што, вот, да прыкладу, ну, мы зараз, хочаш не хочаш, але падзеленыя нацыя наша на 2 кавалкі, тыя, хто там і тыя, хто тут. І мы вот нават у сваім фармуляванні і пошуках нацыянальнай ідэі я нават не магу зараз звярнуцца з просьбай далучыцца да гэтых пошукаў тых, хто знаходіцца ўнутры Беларусі, дзеля іх бяспекі. Нават былі такія выпадкі, калі мне людзі самі пісалі, сказалі: я разумею небяспеку, но я хочу выказацца. Кажу, я таксама разумею, таму я не хочу браць на сябе нейкую адказнасць у гэтым сэнсе. Але я да чаго? Да таго, што вот мы зараз разважаем на гэтыя важныя тэмы
ну як нам падаецца прынамсі, але нашим вот умоўна кажучы дыаспаральным мігранцкім колам. І от можа быць мы тут зараз па выніку нашай з вами размовы сфармулюем выдатную нацыянальную ідэю і скажем вот оно тое что трэба, а праз пэўны час, спадзяюся не працяглы, муры рухнуць і мы такія з вами раз і так вот беларусы, наша нацыянальная ідэя, і мы там вот на пагранпераходзе в Брэсце уже стоим вот такие, а нам кажуць, не знаете что, это вы там у своих там Швейцариях, так. Польшах нешта там вот придумывали, формулявали, вот едьте туды. Гэта ваша, а не наша. Да, і там вот яе там і жывіце з ёй. Гэта, слухайце, будзе залежаць ад таго, як мы, па-першае, будзем сябе пазіцыянаваць, наколькі гэтыя людзі ўнутры Беларусі будуць ставіцца да нас як да сваіх. Это першае. То бок мы павінны быць адзін адному сваімі. Па сутнасці, вось гэты чыннік таго, што мы беларусы, ён спрацоўвае, асабліва ў эміграцыі, калі кожны чалавек мае патрэбу мець дачыненне да свайго соцыуму. Так? Вось гэта вот тое, што мы беларусы у эміграцыі вельмі з'яўляецца аб'яднаючым фактарам. Калі мы павернемся ў Беларусь, гэта не спрацуе, таму што яны там беларусы, ім не трэба гэтага даказваць самім сабе, так? І яны і так згуртаваныя, аб'яднаныя, таму што яны ў краіне. Калі мы ім нешта прывязем і скажам, глядзіце, мы тут доўга думалі, шукалі, з усімі адмыслоўцамі паразмаўлялі, у нас ёсць для вас такая цукерачка, я не думаю, што яны прымуць гэта лёгка і скажуць, а ну давайте мы паспрабуем. Не, для гэтага нам спачатку трэба будзе усталяваць кантакт з гэтымі людзьмі, а стаць для іх чымсьці сваім натуральным, важным, паважаным, цікавым, каб яны паверылі ў нас альбо зацікавіліся намі. Толькі ў такім выпадку, калі яны будуць гатовыя паслухаць альбо захацят, мы зможам ім нешта паказаць і расказаць. Але ніякім чынам не з пазіцыі, што мы лепш ведаем за вас, альбо вось глядзіце, мы прыехалі беларускамоўныя, мы ў эміграцыі беларускую мову захавалі, а вы тут у Беларусі жывеце, вы беларускай мовы не размнажаеце. Гэта моўнае пытанне, яно яшчэ будзе пэўны час вельмі такім уразлівым і балючым пытаннем, таму што людзі ўнутры краіны не будуць гатовы лёгка яго прыняць, таму што гэта рэжыць па-жывому, таму што гэта заўжды макае, скажем так, непрыгожа, але макае чалавека ў тое, што ты нешта страціў, так? Што я лепш за цябе, я магу, а ты не. Так што я больше беларус, калі я магу размаўляць беларускай, ты не можаш, разумееце? І вось гэтыя канфліктныя сітуацыі трэба будзе так правільна апрацаваць і так правільна прападнесці, каб людзі, якія траўмаваныя зараз вельмі сильна у Беларусі, каб яны, а калі чалавек траўмаваны, ён же як нацягнутая струнка. Ну там малейшае што-небудзь, калі чалавек у нармальным стане, то ён можа і там жарту спрыняць, там і падколачку неяк, так? Калі чалавек узбуджаны, раз'юшаны, там не так паглядзеў, ён ужо пакрыўдзіўся, так? Вось нам прыйдзецца вельмі акуратна камунікаваць з беларусамі, каб яны не адчувалі тое, што мы разумнейшыя, там, ці мы там больш свядомейшыя за іх, разумееце. Тут трэба паслужыць. Ось у хрысціянстве ёсць такі вельмі добры тэрмін паслужыць. Калі ты бярэш, здымаеш абутак і мыеш ногі. Вось нам прыйдзецца мыць ногі нашым беларусам, калі мы хочам быць для іх кімсьці і быць для іх нейкімі значнымі персонамі, да якіх прыслухоўваюцца. Я ўпэўнена ў тым, што мы павінны будзем ім мыць ногі гэтым беларусам, я кажу у такім метафарычным сэнсе, каб ім прынесці гэтую нацыянальную ідэю. Інакш, калі мы ім не паслужым, то мы і не адбудзецца гэтага, ведаеце, лекавання. Таму што нам усім патрэбна лекаванне. Пасля такого велічэзнага нацыянальнага болю, праз які зараз мы праходзім. Ну і на завяршэнне, коротко, палітычны рэжым новай Беларусі, на ваш погляд, гэта што? Анархія, монархія, прэзідэнцкая краіна, парламенцкая? Зараз? Новай Беларусі. Я б хацела бачыць гэта, конечно, парламенцкай краінай.
як мне падаецца, прэзідэнцкай, ну, можа, потым калі-небудзь, ну, не, парламенцкая, адназначна парламенцкая, беларусам трэба навучацца гэтаму, і гэта вельмі добра працуе ў невялікіх краінах, дзе вельмі лёгка насамрэч, на прыкладзе той же Швейцарыі, выбудаваць гарызантальную дэмакратыю. Гэта не цяжка насамрэч, абсалютна не цяжка. Нічога ў гэтым звыш такога экстрэмальнага няма. І ў беларусаў ёсць, як мне падаецца, і усе шансы, і нават і падабенства ментальнае да тых же самых швейцарцаў, каб такую дэмакратыю сабе выбудаваць. Мы не шмат чым адрозніваемся ад іх. То есть мы можем, як это шмат разоў чулі, такое Беларусь, это вот такая Швейцарыя ў пэўным сэнсе. Яна можа быць сапраўды рэалізавана. Слухайце, гэта насамрэч не складана. Вось можна, ёсць час, я праведу прыклад такі. Давайте коротко, калі. Мы калі прыехалі ў Швейцарыю, нас там людзі, якія за нас клапаціліся, у іх свая ферма кароўя. І вось мы заходзім, яны паказваюць нам сваю ферму, там 35 каровачак, яны ўсе такія прыгожыя, адна в адну, такія ўжо красотачкі, прыгажуні. І вось моя дашка заходзіць такая, ходзіць 11 гадоў ей было, наглядзіць і кажа такая: «Мама, а тут коровы не как у Лукашенко, не обосранные». И я задалася пытанню, чаму? Ну, што гэтыя людзі, фермеры, сям'я, муж і жана робіць так. А ўсё вельмі проста. Просто у кароў, па-першае, хвасты падвязаны, па-другое, яны дубкамі стаяць у праходзік, і так усё добра вымерана, што яны туды гэтую сваю патрэбу спраўляюць, і тут жа гэта ўсё вадзічкай змываецца. Гэта не хай-тэк, зміцер. Гэта просто, ну, прывязаны за вяроўку хвост, просто хтосьці падумаў, як гэтую карову правільна паставіць, каб ёй было утульна, зручна. І каб гэта ўсё ось туды, у гэты такі спецыяльны жалабок. Гэта не штосьці такое, разумееце, гэта простыя рэчы, але людзі паклапаціліся і падумалі. Чаго? Таму што гэта іх уласная прыватная маёмасць. Разумееце? І гэта, ну, што, беларусы не могуць гэтага зрабіць? А вось такіх вось дробязі, яно же пачынаецца, разумееце? Састаўленне да сябе, да той каровы, да той мясціны, дзе ты жывеш. Мы можам быць гэтай Швейцарыяй, гэта не складана. Гэта не пра вялікія нейкія там палітычныя рашэнні і засягненні. Гэта просто пра магчымасць даць чалавеку быць, жыць, працаваць на сваёй зямле, і я не ведаю, даць гэтую зямлю, хочаш каровак развадзі, але калі ласка, мы ім дубкі. Вось такая просто, гэта умова. Гэта ўжо умова урада швейцарскага, бо калі у швейцарскай каровы дубка не памытая, гэта такі велічэзны штраф, што просто капец. Вот так вот. А это вам не крепкие хозяйственники Лукашенки, как бы, конечно. Ну и национальная идея от Алены Приходько гучыць як? Ну, для мяне гэта зараз, я для сябе сфармулявала, я не скажу вам нічога новага і экстраардынатнага. Для мяне гэта зараз вельмі важны моўны чыннік, гэта мова, абавязкова. Гэта павага да сябе як да персоны, як да простая чалавечая годнасць. Яна павінна быць у чалавека, бо калі чалавек не паважае сябе, ён ніколі не будзе паважаць іншага чалавека, нармальна ў здаровым сэнсе. І трэцяе, гэта еднасць з такімі, як ты, з тымі, хто раздзяляе твае, ну, каштоўнасці асноўныя. Яны могуць быць, можа, там па меркаваннях палітычных, там, я не ведаю, яшчэ якісьці рознымі, па характарах рознымі. Вы можете спрачацца, але вы павінны гуртавацца па каштоўнасцях. Нешта у вас павінна быць такое адно на ўсіх. Ну, нейкая такая сярэдзіна гэтага. Ну, вось так выжывем. Слушайте, ну выдатна гучыць. Мова, годнасць, еднасць. Еднасць, ну так. Вось такая нацыянальная ідэя ад Алены Приходько. Спадарыня Алена, вам як чалавеку, у якім грамадзянін прачнуўся ў 20-м годзе, я хочу падараваць вам вось гэтую нашу кнігу, якая вот менавіта пра тыя гады абуджэння пэўнай часткі нашай беларускай нацыі. Дзякуй вялікі вам за удзел у праграме. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся. Ну і жыве Беларусь. Жыве вечна. І вам дзякуй.